Дарослыя цацкі і непаслухмяныя запалкі. Сумесны бяспечны спектакль стварылі магілёўскі тэатр «Лялек» і абласное ўправленне МНС. Першымі пастаноўку прадставяць дзецям з Касцюковічаў. Наша здымачная група пабывала на генеральнай рэпетыцыі. Песні, яркія дэкарацыі і жывы дыялог з гледачамі, а галоўная павучальная гісторыя пра тое, чаго нельга рабіць. Магілёўскія выратавальнікі звярнуліся за дапамогай творчага калектыва магілёўскага абласнога тэатра «Лялек» і сумесна паспрабавалі данесці карысныя веды ў забаўляльнай форме праз спектакль. Гра акцёраў, інтарэсныя дэкарацыі. Я думаю, что спектакль интересен будет не только маленьким детям, но также мамам, папам, бабушкам и дедушкам. Не так часто мы работаем с такой темой, и здесь есть такой двойной эффект, как бы, чтобы не уйти в откровенную назидаловку, в откровенную прям такую агитацию, и сделать, чтобы это было немножко весело и немножко интересно. І паучительна в то же время. Над пастаноўкай працавалі паўгады. Па сюжэту непаслухмяная запалка падгаворвае хлопчыка Цёму, ката і сабаку развесці вогнішча на балконе. Да чаго гэта прывяло і як урэшце пазбегнуць трагедыі. Пра гэта гледачы працягваюць разважаць нават пасля паказу. Мне вельмі спадабаўся гэты спектакль. Чаму? Таму што ён карысны для дзяцей. І цікавы? Да. Пасля генеральнага прагону апошняе сумеснае абмеркаванне, выпраўленне дробязяў і пастаноўку гатовы прадставіць гледачам. Плануецца, што спектакль «Дарослыя цацкі» і «Непаслухмяныя запалкі» аб'едзе ўсе раёны вобласці, а з наступнага года яго ўключаць у рэпертуар магілёўскага абласнога тэатра «Лялек». Крыстіна Каранкевіч, Алена Мілюшчанкова, Александр Тарасаў, навіны рэгіёна.